У сённяшнім выпуску мы вам распавядзем пра адзіную валынскую вежу-данжон на тэрыторыі Беларусі, што добра захавалася ў старажытным горадзе Камянец. Што нам вядома пра саму вежу? Першая пісьмовая згадка пра Камянец змешчана ў іпасіўскім летапісе пад 1276 годам. Па загадзе галіцка-валынскага князя Владзіміра Васількавіча Дойлід Алексас знайшоў месца ля ракі Лясная, дзе ў хуткім часе з'явіліся горад і вежа з драўляным замкам. У архітэктуры абарончага збудавання мы можам вылучыць наступныя рысы. Па-першае, камянецкая вежа адносіцца да тыпу валынскіх і мае агульныя рысы з вежамі-данжонамі, распаўсюджанымі ў 12-13 стагоддзях у заходняй Еўропе. Па-другое, пяціярусная круглая ў плане збудавання стаіць на каменным фундаменце дыяметрам ажно ў 16 метраў. Вышыня дасягае амаль 30 метраў, а таўшчыня сцен 2,5 метры. Вежа складзена з цэглы цёмна-чырвонага і жаўтаватага колераў. Па-трэцяе, яна амаль не мае элементаў архітэктурна-дэкаратыўнай пластыкі, то бок вежа носіць абарончы характар. Вузкія байніцы, 4 плоскія нішы з паўцыркульным завяршэннем. Верхнюю пляцоўку акружаюць 14 прамавугольных зубцоў з адтулінамі для агляду. Такіх вежаў было нямала на тэрыторыі Беларусі, але да нашых дзён захавалася толькі камянецкая. У тым заключаецца яе ўнікальнасць. У 1366 годзе Камянец увайшоў у склад ВКЛ, пасля чаго вежа неаднаразова трывала напады крыжаносцаў. Пэўна, гэта і стала прычынай удзелу жыхароў Камянца ў Грунвальдскай бітве. У 1501 годзе вялікі князь Аляксандр выдзеліў сродкі на збудаванне першага касцёла ў месцы, а праз 2 гады надаў Камянцу магдыбургскае права. А ці ведалі вы, што менавіта Жыгімон Стары ў 1524 годзе падараваў уласны герб гораду, на срэбным полі чырвоны мур з вежаю за ім. У 1637 годзе у Камянцы пры Васкрасенскай царкве пачалі дзейнічаць манастыр і школа, што сведчыла аб раўнапраўі канфесій і распаўсюджванні асветніцтва на Беларусі. У 1723 годзе мясцовы касцёл святых апосталаў Пятра і Паўла быў перабудаваны, і так ён прастаяў некрануты да пажару першай чвэрці 20-го стагоддзя. На жаль, да 19-го стагоддзя камянецкая вежа страціла абарончае значэнне і была занядбаная. У 1822 годзе яе спрабавалі разабраць на цэглу, але за стагоддзе кладка ператварылася ў сапраўдны маналіт, што сведчыць пра яе нерухомыя абарончыя функцыі і па цяперашні час. Рэшткі землянога вала і драўлянага замка зніклі ў 1903 годзе. Паводле праекта архітэктара Суслава, вакол вежы знялі пласт зямлі, і першы ярус, які раней лічылі скляпеннем, зноў апынуўся на паверхні. А што ж адбывалася далей у Камянцы? У 1912-1914 годах замест старой царквы узвялі царкву-мураўёўку у гонар святога Сімеона Стоўпніка. А ў 1935 годзе нарэшце пачалося аднаўленне касцёла пасля пажару, але, на жаль, у 1939 годзе ўлады адабралі яго пад свае патрэбы да развалу сацыялістычнага хаўруса. На пачатку 1950-х гадоў вежу ўпершыню пабялілі, а падлогу выбрукавалі каменнем. Пэўна, ад гэтага і пайшла другая назва помніка – Белая вежа. Мяркуем, што гэты неверагодны помнік архітэктуры варта наведаць кожнаму аматару гісторыі Беларусі. Дабрацца да вежы можна ад Бярэсці менш чым за гадзіну на машыне. Дыстанцыя складае ўсяго 42 кіламетры.